Выглядае, што на запрашэнне Лукашэнкі расійскім палітыкам прыехаць у Менск на парад 9 траўня мала хто адгукнецца. Фракцыя камуністаў расійскай дзяржаўнай думе заявіла, што не рэкамендуе сваім дэпутатам ехаць у Беларусь. Жырыноўскі быў менш дыпламатычны і заявіў, што парад у час пандэміі – гэта злачынства. Прычына ясная. Парад успрынята ў Крамлі як аплявуха Пуціну, і ў такой сітуацыі для пракрамлёўскіх расійскіх палітыкаў падыграць Лукашэнку, гэта ўсё роўна, што вайсці голым у каранавірусны шпітальны корпус. Але у Александра Григорыча ёсць адзін цудоўны варыянт з асобай, якая па сваёй медыйнай вядомасці перакрывае і Зюганова, і Жырыноўскага, і Лукашэнку, ды я думаю, што і самога Пуціна. Гэта лідар Паўночнай Карэі Кім Чын Ын. Вось глядзіце, якія бонусы для абодвух. З'яўляючыся на трыбуне ў сталіцы еўрапейскай краіны, Кім адразу знішчае усе плёткі пра сваё нібыта дрэннае здароўе, не кажучы ўжо пра смерць. А для Александра Григорыча тут бонусы проста незлічоныя. Нават хоць бы вось тое, што тэлекарцінка побач з правадыром Чучхі, які трымае ў ядзерных закладніках практычна ўвесь свет, такая тэлекарцінка будзе 2-3 дні, гарантую, галоўным сюжэтам вядучых тэлеканалаў свету і першых палосаў самых уплывовых выданняў. Ды што газеты? Трамп у Белым доме, Макрон у Елісейскім палацы, і я не пабаюся сказаць, ей вялікасць каралева у Букінгемскім палацы праз павелічальнае шкло будуць глядзець фотаздымак і пытацца, а хто ты такі побач з Кімам? Тут ёсць адна такая штука. Галоўнае, каб палітыкі ў Вашынгтоне і хатнія гаспадыні ў Арызоне, ці ў Каліфорніі, ці ў Правансе не зблыталі Александра Григоровича ў ягонай маршальскай форме з кімаўскімі генераламі, бо па колькасці з гэтай біжутэрыі на мундзірах яны вельмі падобныя. Але у карэйскіх генералаў, наколькі я ведаю, няма ўсоў. Ёсць толькі адна перашкода для гэтай цудоўнай ідэі. Кім, як і ягоны бацька, як і ягоны дзед, баіцца лётаць самалётам. Ніколі не лётае, толькі браніраваны цягнік. І вось я, ведаеце, зараз так прыкінуў, ад Пхеньяну да Менску, это праз усю Расею амаль 10 000 кіламетраў за некалькі дзён не паспее.